Добрага ранку! Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку! Пакуль Лесік на канферэнцыі дапамагае нам Рыся з калыханкі. Мне вельмі прыемна быць з вами, Рмау. Глеб, Рыся, вы прабачце, але мне трэба бегчы. Пачакай, Кася. Але ж мы толькі пачалі праграму. Куды ты адпраўляешся? На трэніроўку. Трэніроўка гэта цудоўна, але я ніколі не чула, каб ты з самага ранку трэніравалася і на стадыёне цябе не бачыла. Сама ад цябе такога не чакала. Але гэта ўсё дзеля сябровак. Так, Кася, раскажы нам усё падрабязней. Можа, мы з Рысей таксама далучымся. Трэніроўка па лёгкай атлетыцы. Будзеце бегаць і скакаць? Гэта сяброўкі будуць удзельнічаць. А я і група падтрымкі. Я прыдумала крычалкі, каб падбадзёрваць іх. А яшчэ я павінна іх правільна настроіць на перамогу. А ты калі-небудзь такое рабіла? Пакуль што ніколі. Я спецыяльна прыбегла, каб у вас папрасіць дапамогі. Значыць, ты, Кася, павінна настроіць сваіх сябровак-спартсменак на выдатныя рэзультаты. Менавіта так. Ой, дайце мне самыя трапныя парады, бо мае сяброўкі павінны атрымаць залаты медаль. Па сваім вопыце магу сказаць, што вельмі натхняюць на высокія дасягненні прыклады пераможцаў. І я магу з упэўненасцю сказаць, што гэта працуе. Сам правяраў. Значыць, мне трэба пазнаёміць дзяўчынак з лепшымі атлетамі свету? Правільна. Калі хочаш, мы з Рысей дапаможам табе адшукаць неабходны матэрыял. Дзякуй! Як добра, што вы такія спагадлівыя! А пакуль мы не зрабілі падборку лепшых спартсменаў мінулага і сучаснасці, прапаную натхніцца самай хуткай птушкай у свеце. Я так люблю назіраць за птушкамі. Усе, зараз будьце вельмі уважлівымі. Мы пачынаем натхняцца на высокія дасягненні і самую вялікую хуткасць. Самая хуткая птушка ў свеце – сокал-сапсан. А з чым можна параўнаць яго хуткасць? З хуткасным цягніком ці з самалётам, які пачынае набіраць вышыню. Сапраўды, сапсан – лідар хуткасці. А можна даведацца падрабязнасці? Што дазваляе сапсану так хутка рухацца? Вядома, гэтаму спрыяюць яго памеры. Даўжыня самой птушкі каля 50 сантыметраў, а размах крылаў каля 120. А яшчэ ў сапсана даволі доўгі хвост і вага. А хіба з такой вагой лёгка лятаць? Каб адарвацца ад паверхні, птушцы патрабуецца шмат сіл. А вось калі ў палёце сапсан заўважае здабычу, ён як вялізны камень кідаецца з вышыні ўніз. Таму лепш не трапляць сапсану ў кіпцюры. Ён з лёгкасцю можа з'есці любую птушку ці жывёлу. Ды дзюба яго выглядае вельмі грозна. Я б сказала, што выглядае птушка велічна. Нават егіпецкага бога неба Хора малявалі з галавой сокала сапсана. І гэта птушка упрыгожвае гербы розных дзяржаў і гарадоў. А яшчэ у гонар сапсана названы і касмічны апарат, і самы хуткі цягнік. Сапраўды, захапляюць магчымасці гэтай птушкі. Калі ты сама натхнілася, значыць, ты зможаш натхніць на рэкорды і сваіх сябровак. Абавязкова! Дзякуй за цікавы расказ. А зараз, можа, зробім невялікую паўзу і паглядзім мультфільм. Давайте глядзець. Так, я дамовілася з сяброўкамі, што трэніроўка будзе адразу пасля добраранка. Таму я спакойна магу правесці праграму. Вось і цудоўна. І што ў нас па плане? Відэазнаёмства з адной спартсменкай. І які від спорту яна прадстаўляе? Гэта прыгажуня добра трымаецца і над вадой, і пад ёй. Значыць, ты хочаш пазнаёміць усіх з цудоўным плыўцом? Правільна, Кася, толькі не я. Гэта вы з Лесікам не так даўно знялі невялікі рэпартаж пра знакамітую плыўчыху. Пачакай, Рыся, ты каго маеш на ўвазе? Маю сяброўку Норку? А каго яшчэ? Вось хто ніколі не сядзіць на месцы. Сябры, мне вельмі прыемна прадставіць вам прыгажуню спартсменку Норку.
Трошки побудем чараўнікамі і паскорым час. Уявім, што зараз не ранак, а вечар. Месяц давно ўзышоў на небе. Будем стаять на березе возера і уважліва назіраць. Глядзіце, гэтую пухнатую прыгажуню завуць Норка. Яшчэ яна не супраць, калі яе ласкава клічуць Норачка. Як яе не называй, на беразе ракі, ды ў самой рацэ яна сапраўдная царыца. Але сама сябе Норка лічыць царыцай усяго воднага і надводнага света. Па прыгажосці і розуму з жывёлай мала хто можа паспрачацца. Калі вы лічыце, што Норка выйшла любавацца зоркамі, то памыляецеся. На самой справе яна адправілася на паляванне. Норка – звер, які любіць прыцемкі. Яна вельмі асцярожна набліжаецца да вады, заўважае сваю вячэру, якая спакойна плыве ў вадзе і імгненна скача за ёй. Норка цапнула рака, але ён так проста не здаецца. Спрабуе нырнуць на самае дно. Але для Норкі гэта не праблема. Яна нырае за ім. Секунда, і рак у вострых зубах Норкі. Наіўны. Думаў, што Норка баіцца глыбіні. Ніколечкі. Запамінайце, звяркі могуць нырнуць ажно на 5 метраў. Іх футра прапітана спецыяльным алеем, і таму Норка можа доўга знаходзіцца ў вадзе, а яе скура пры гэтым заўсёды застаецца сухой. Да таго ж добра плаваць жывёле дапамагаюць перапонкі на лапах, а яшчэ норкі цудоўна бегаюць па дне вадаёма. Пры гэтым кіпцюрамі чапляюцца за водарасці, якія там растуць. Сёння на вячэру Норка пачастуецца смачным вялікім ракам, а дачакаўшыся ранку, пачне сваю трэніроўку на свежым паветры. Комплекс практыкаванняў для пухнатых прыгажунь складаецца з абавязковага бегу па бервяну і скокаў праз перашкоды. А цудоўным завяршэннем зарадкі заўсёды бываюць водныя працэдуры. Бярыце прыклад са спартыўнай Норкі. Раім усім навучыцца плаваць. І не забывацца на ранішнюю гімнастыку. Дзякуй за цікавае знаёмства. І зараз я прапаную паглядзець ранішні мультфільм. Сябры, хочаце адправіцца ў прыгожы сад? А чаму не? Пасля заняткаў можна прагуляцца па такім. І я не супраць прагулкі. Толькі, па-першае, мне хочацца прагуляцца па незвычайным садзе. А па-другое, я не хачу чакаць, пакуль заняткі скончацца. Хачу апынуцца ў такім зараз жа. А я магу наладзіць такую прагулку зараз жа. Запрашаю ўсіх у незвычайны сад, дзе будзе падарожжа ў казку. І сад, і казку адначасова? Рыся, ты сапраўдная залатая рыбка! І зусім я не рыбка, а рыся. Проста я на ты з сучаснымі тэхналогіямі. І мы зараз жа апынёмся ў дзіўным месцы на зямлі. Ляцім у Аўстралію. Ух ты! Мы быццам у сапраўднай казцы! Будьце уважлівы і глядзіце па баках. Паўсюль героі казак. Бачна, што героі розных казак прыйшлі ў гэты сад, каб пагуляць разам. Прыкладна так всё і ёсць. Вам цікава даведацца, чаму так адбылося? Яшчэ пытаешся. Вядома, цікава. Тады падзялюся гісторыяй стварэння гэтага месца. Скульптар Бруно Торфс выбраў месца для сваёй майстэрні пад адкрытым небам недалёка ад аўстралійскага горада Мельбурна. Ён пачаў ствараць скульптуры, якія выглядалі так, быццам увесь час былі там. О, сапраўды! Фігуры быццам хаваюцца сярод дрэў. Ці самі ёсць дрэвы. Бруно Торфс хацеў, каб скульптуры не перашкаджалі любавацца натуральнай прыроднай прыгажосцю. І колькі скульптур з'явілася ў гэтым дзіўным садзе? Пачалося ўсё з 15 фігур з гліны і дрэва, а потым майстар працаваў і працаваў, і скульптуры пачалі лічыць сотнямі. Быццам не па садзе гуляеш, а па старонках кнігі казак. Такое ўражанне і хацеў стварыць скульптар для наведвальнікаў. Але ў 2009 годзе ў Аўстраліі бушавалі лясныя пажары. Агонь ахапіў і сад скульптур Бруно Торфса. Ой,
Няўжо пажар пашкодзіў казачны сад? На жаль, пашкодзіў. Але што было дзіўна для ўсіх, што многія фігуры агонь быццам спецыяльна абышоў бокам, і яны захаваліся ў нязменным выглядзе. Быццам хтосьці ахоўваў скульптуры ад агню. Сотні фігур усё-такі згарэла, але скульптар не апусціў рукі, а з яшчэ большым азартам узяўся за восстанаўленне саду. І ў першую чаргу ён вырашыў восстанавіць фігуры, якія вельмі палюбілі мясцовыя жыхары і госці горада. Я ўпэўнены, што зараз скульптуры сада можна лічыць тысячамі. Так і ёсць. І многія з іх мы паспелі ўбачыць. Ну, як вам падарожжа ў казачны сад? Цудоўнае! О, а зараз, можа, адправімся ў падарожжа па мультфільме. А чаму не? Глядзім мультфільм. Надышоў час развітвацца і адпраўляцца на заняткі. А ў мяне зараз трэніроўка з сяброўкамі. Памятайце, што я буду настройваць іх на перамогу. І ў цябе, Кася, гэта цудоўна атрымаецца, таму што ты сама цудоўна зарадзілася пазітыўным настроем. Жадаю, каб такі настрой быў ва ўсіх нашых гледачоў. Зранку і да самага вечара. І давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. А яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!